Вітаю ўсіх, хто нас слухае. Гэта падкаст «Чалавечыя мроі», дзе мы размаўляем, разважаем і дзелімся думкамі. Я рада прадставіць нашага сённяшняга госця, настаўніка беларускай мовы і літаратуры Хацкевіч Аксану Евгеньевну. Добры дзень, дзякуй, што вы сёння з намі. Вы можете абіраць мову, на якой размаўляць, можете яе змяняць падчас размовы, калі вам так будзе камфортней. І можете не адказваць на пытанні, калі вам не падабаецца, ці вы проста не хочаце. Дамовіліся. Круто. Якуб Колас сказаў, што сэнс нашага жыцця – гэта беспрыпынны рух, таму давайте рухацца. І першае пытанне, якое я хацела б вам задаць, ці ёсць літаратурны герой ці герой кінафільма, з якім вы сябе асацыіруеце? О, пытанне. Так спачатку і не адкажаш, канешне. Ой, давайте вернемся до этого пытания крышечку позднее. Я пока что буду мозговать. Мозговый штурм. Можа, тады вам дапаможа ў гэтым мозговым штурме пытанне пра увогуле ваши любимыя кнігі. Есенин, я просто обалдеваю от гэтага аўтара. Это одно. Другое, это Дюма. Ну и магчыма яшчэ Іосиф Бродскі. Як незвычайна пачуць ад вас пісьменнікаў, якія пісалі на рускай мове. Ну, гэта сапраўды неспадзявана. А чаму так? Потому что я ніколі не меркавала, што я буду настаўнікам. Гэта выйшла ў апошнюю хвіліну. Вот 11 клас. Інстынктыўна даказаць у першую чаргу самому сабе, што я не той, кім мяне выдавалі, не буду гаварыць хто. Другое, быў такі час просто, што беларуская мова якраз таки была запатрабавана. Ну і трэцяе, конечно, мяне наштурхнула на это моя одноклассница. І разам з ёй мы вот пайшлі і, дзякуй Богу, поступила. На сённяшні момант нічога б не хацела памяняць. А так я цікавілася рускай літаратурай, я абажала настаўніцу по рускай мове літаратуры Васильеву Ольгу Александровну, это настаўніца першай школы, я яе просто абажала, глядзела ў яе вочы за любаваннем, і не любіць этого было немагчыма. А любоў да Есеніна прывіў мне бацька калісьці, ён чытаў гэтыя вершы з таким імпэтам, запалам, потому что на той момант ён быў забароненым аўтарам, а все, што забаронена, наадварот хочацца чытаць. І вот можа быць, вот калі мы вернемся до першай, я не скажу, с якім персонажам я б сябе асацыявала, а вот штосьці есенінскага ва мне ёсць. Тады, калі штосьці такое ёсць у вас, вы адчуваеце, ці верыце вы, што людзі складаюцца з кніг, якія яны чытаюць? Я мяркую, што гэта так і ёсць. І вось тады можна сказаць, што у вас гэта таксама вось Есенін дзесьці там ёсць. Унутры жыве адназначна. Наступнае пытанне пра паэзію, як бы звязаная з вашымі любімымі кнігамі, ці прысутнічае яна зараз у вашым жыцці і як чытача, і як аўтара? Читаю регулярно, я не буду ўжо гаварыць, потому что пералічваць можна шмат вот этих наших паэтаў-пісьменнікаў. На жаль, конечно, не сустракаюцца мне творы сёння маладых аўтараў. Хацелася б что-нибудь такое. Я просто што рэдка засиживаюся за камп'ютарам, потому что ну, пэўна, што ёсць, канешне, вот гэтыя сайты, інтэрнэт-сайты, якія-то прыватныя, дзе моладзь там друкуе штосьці сваё, але пры ўсім пры гэтым я з'яўляюся актыўным удзельнікам нашага літаратурнага аб'яднання «Выток». Я не паэт, я просто любитель, аматар вершаў, поэтому хочаш не хочаш, а з вершамі звязана ўсё маё жыццё з 15 гадоў і па сённяшні час. Крышечку зменім тады тэму. Чаго вы баіцеся? Ой, боюся застацца адна.
мне надо, каб каля мяне вакол былі людзі. Вот цішыні баюся. Конечно, яна час ад часу хочацца пабыць у цішыні, потому что работа наша такая вот суматошная, сумбурная, вельмі шумная, такая спонтанная. Кожны чалавек, хочаш не хочаш, але сам насам павінен заставацца. Але пры ўсім пры этом, калі гэта цішыня бясконцая каля цябе, это ўжо насцяражвае, поэтому вот этого баюся. Просто уявіце, у вас ёсць нейкая суперсіла, магчымасць вырашыць адну з глобальных праблем у свеце. Якую б вы абралі першай вырашыць? Ой, калі б мне Бог у мозг усунуў які-небудзь элемент, я здолела знайсці сродкі для того, каб можна было лячыць анкалогію, я больш нічога і не прасіла. Вот. Усё астатняе прыбудзе ў чалавека. Калі чалавек здаровы, усё астатняе яму пад сілу. Поэтому вот калі б навучыліся, і я вот мела такую магчымасць змагацца з онказахворваннямі, это было б самае вялікае шчасце на свеце. Ці адшукалі вы сваю жыццёвую місію вось тым, хто вы ёсць? Адшукала. Я уже не буду говорить, что там великая там святая, конечно, и Ефросинья Полоцк, але при всем при этом. Вот есть такие заповеты, супроть которых не пойдешь. Раби людям добро, и оно тебе будет, может быть, удвоя отдаваться. Конечно, не все то, что хотел бы, ты отдаешь вот так вот у полной меры, але при всем при этом стараюсь людям давать то, что я могу дать, потому что отдавать приемнее, чем забирать. Поэтому вот делиться добром, делиться усмешкой, взаимно брать то же самое. Вот мне здаецца, что это мое такое пожыццёвае крэда. Спроба сябе реализовать. Вот як мага больше отдать людям, калі уже зорка моя запалилась на свете. Отдавать усмешку. Классно гучыць. І тады такое пытанне, што выклікае у вас усмешку? А ўсё, што хочаш. Убачыў у надвор'і што-нибудь такое неспадзяванае, незвычайнае, усмешка выклікае. Калі дзіця табе услед усміхаецца, які-нибудь там смешная гісторыя, толькі не пошлая, канешне, анекдот, там выпадкі якія з жыцця. Да нават успаміны, калі сядзеш, там у галаве у цябе ўзніклі якія-нибудь успаміны з твайго дзяцінства, ці так, які-нибудь там выпадак жыцця, ты можаш сам з сабою і яшчэ парагатаць. Хапае ў жыцці таких вот момантаў, калі пасмяяцца. Потому что усмешка працягвае наше жыццё, доўжыць яго. Трэба смяяцца, не глядзець на маршчыны. Іх ніхто не выправіць, нават пластычны хірург. Што вы робіце, калі вам сумна? Ці бывае ўвогуле такое? Ой, у мяне часу няма сумаваць. Па-першае, прыйшоў зранку ў школу, ужо ў цябе не будзе суму, потому што вакол цябе мітусяцца дзеці. Нема хвіліны нават адпачыць і ўздыхнуць, у іншы бок паглядзець. Дадому прыйшоўшы, ўжо ты пачынаеш займацца якімі-то асабістымі справамі дамашнімі. Настаўніка не бывае проста дома, як, допустим, вот я там жанчына, я там маці, я жонка. Это некалькі гадзін. І ты прыйшоў, у цябе вал гэтых сшыткаў, ты аналізуеш сшыткі, ты рыхтуешся да урокаў, паралельна ты можаш размаўляць з бацькамі ці дзесьці з дзецьмі, якія-то вырашаць праблемы. Там можаш патэлефанаваць там у маці, пачынаецца у нас абзвон. Вот матулі патэлефанавала сваёй сястры, патэлефанавала, тут муж дзе-то круціцца каля боку, яму даў час нейкі там свой удзяліў. Дачка, з дачкой таксама трэба быць, потому что гэта цяжкі ўзрост, старэйшая дачка, там зяць. І пасля толькі у ночы дабранач Аксана Еўгеньевна, поэтому сумаваць часу няма. Бывае, што такія моманты, дзе, канешне, агорне, калі ты сябе не можаш рэалізаваць як чалавек. Калі ты сябе адчуваеш некампетэнтным як спецыяліст, становіцца так, канешне, і это не то, што сумна, а крыўдна на тое, што гэта так. Вот, ну, на жаль, што такія вот хвілінкі таксама дасягаюць. Ну, і, канешне, калі
час роспачы, калі адыходзяць блізкія людзі, это не просто там смутак, это крык, дзе ўжо хочацца не просто крычаць, хочацца раўсці на ўвесь свет, чаму так здараецца. Але пасля прыходзіш у сябе, ну так здараецца, жыццё такое. Ну я вясёлы чалавек па жыцці, я аптыміст. Што значыць быць чалавекам? Ну это значыць быць чалавекам. Все, что гуманное, закладено природой, закладено батьками, стараться отдать. Вот я говорю, от добра не шукают, зрабіў человеку добро, и сидишь, чекаешь, покуль тебе там звалится где-нибудь. Нет, отдавай, ничего не чекаю взамен, иди далей, реализуй себе, допомагай своим детям. Есть у тебя там другая половинка, значит, это повинно быть не просто слово, не просто пусты гук у паветра, другая половинка. Так, вот, ты повинен делиться вот усім. Я не говорю, что набыл отдать там. Нет, есть у тебя счастье. Счастье поделися с іншим человеком. Тогда ты будешь человеком. Просто и зразумела. Ці верыце вы ў каханне з першага позірку? Однозначно, у меня так и здарылось. Ну, не с першага, а с другого. Першым позіркам я его просто не ведаю, як праймала, так як рентген, а уже с другого позірку он не мог пройти мимо. Поэтому так, веру. Як вы уяўляеце сваё жыццё яшчэ праз 10 гадоў ад гэтага моманту? Чым вы думаеце, што будзеце займацца? Як увогуле, можа, ваш дзень будзе выглядаць, як бы вы хацелі? Ой, так, это мне 46, будет мне 56, то есть фактично я уже человек-пенсионер. Мне здаецца, што ў прынцыпе то можа быць у жыцці, можа быць, што і не памяняецца, што я буду на гэтым жа самым рабочым месцы настаўніцай. Хаця хацелася мне ўсё ж такі, калі чалавеку даюць пенсію, значыць на пенсію трэба ісці. Я ўяўляю сябе, што я бабуля, яшчэ маладая бабуля, энергічная, которая можа даць сваю энергію сваім унукам. Мне вельмі хочацца, каб я была маладой бабуляй, і мне дзеці давяралі сваіх унукаў. Вот я з імі ў суполцы со сваім мужам, ён ужо дзед, мы дзе-нибудь гуляем, вот, допустим, зараз раніца, значыць, можна каго-нибудь малых ужо калашмаціць на вуліцу, вот, выводзіць, каб сняжок быў, на санках пакатаць. Вось, ну, а так уяўляю сябе вот со сваёй сям'ёй. Муж, каб быў здаровы разам са мной, каб у мяне яшчэ нідзе нічога не шчаміла, і каб дзеці ад нас не адвярнуліся, нідзе не з'ехалі, былі побач, і унукі. І каб мама моя, матуля, таксама была яшчэ пры нас. Ці ёсць у вас любімая пара года? Вясна. Я нарадзілася вясною, усё ажывае. Вот. Конечно, это дзіўна назіраць, калі вот прырода, для мяне па сённяшні момант это сакрэт. Як вот так вот, калі ўсё памірае, чалавека зразумела, што не ажыццявіць, не ажывіць, а вот у прыродзе, як яна ўсё замірае, нічога няма. І вот зараз мы вот едзем і ўжо на галінках пупышкі вось гэтае вылазіць. Як яно ўсё пачынае зелянець, як яно ўсё прабіваецца. Это незвычайна. Жыццё, канешне, это такі рухавік, который табе не дае слабіны. Я ў сакавіку нарадзілася, поэтому вясна. Ваше любимое беларускае слово? Дзякуй. Клас. Таксама проста і зразумела, але як моцна. Я думаю, што ўсё. Дзякуй вам за такія шчырыя адказы. Было вельмі прыемна вас паслухаць. Ось. Дзякуй вам, Вікторыя, за такія цікавыя пытанні. З вами прыемна было тут пасупрацоўнічаць. Дзякуй. Гэта быў падкаст «Чалавечыя мроі». Да сустрэчы.